Адукаваная і працаздольная. Белстат склаў партрэт беларускі да 8 сакавіка. Лукашенко заклікаў жанчын скардзіцца на мужчын праз тык-ток, а ў берасці нішчыць старажытныя могілкі. Вітаю, гэта выданне кароткіх навінаў на Белсаце 8 сакавіка. Беларуская жанчына, якая яна? Да 8 сакавіка Белстат падрыхтаваў партрэт сярэднестатыстычнай жыхаркі нашай краіны. На пачатку 2025-го ў Беларусі жылі 4 мільёны 900 тысячаў жанчын, каля 80% з іх у гарадах. Упершыню беларускія бяруцца шлюбам амаль у 27 гадоў. Прыблізна 57% маюць вышэйшую або сярэднюю спецыяльную адукацыю. Узровень занятасці жанчын у сярэднім па Беларусі складае каля 65%. У асноўным нашыя суайчынніцы працуюць у галінах аховы здароўя і адукацыі, займаюцца сацыяльнымі паслугамі пражывання і харчавання. А ў вольны час беларускія жанчыны часцей за ўсё сустракаюцца з блізкімі ды сябрамі і карыстаюцца інтэрнэтам. Сённяшняе свята за кратамі ў Беларусі сустрэнуць 164 палізняволеныя жанчыны. Гэткую лічбу падае праваабарончы цэнтр «Вясна». Сярод іх журналістка Кацярына Андрэева, праваабаронцы Наста Лойка і Марфа Рабкова. Не менш як 15 жанчын у зняволенні маюць сур'ёзныя праблемы са здароўем. Не павіншуеш нармальна з 8 сакавіка, 9 дойдзе до Лукашэнкі. Прапаганда працягвае спекуляваць на тэме міжнароднага жаночага дня. Днямі палітык заявіў, што беларускі могуць скардзіцца яму ў тык-ток на крыўдзіцеляў, а ён, маўляў, абавязкова дапаможа. Пасля чаго ў сацсетцы з'явіліся першыя звароты, як з рэальнымі праблемамі, так і з жартаўлівымі скетчамі. Лукашенко часто лжет и делает заявления, которые являются просто заявлениями ни больше, ни меньше. И это не исключение. Не исключено даже, что он это просто говорил в шутку со своей стороны, потому что Лукашенко вполне себе мог это сделать. Ну и будем не забывать, что Лукашенко четко знает свою поддержку, знает, как к нему относятся белорусы в большинстве своем. Они же видят реальную поддержку населения режима. И он не рассчитывал, что может подняться такая волна. Но думал, снова похихикают, об этом поговорят, и все забудут. Агуркі за 50, праўда, не копеек, а рублёў за кілаграм. За такую цану гэткую гародніну прадаюць на кірмашы фермерскіх прадуктаў у Менску ўсё сваё. Каментатары ў сацыяльнай сетцы Трэц такую прапанову не ацанілі. Інтэрнэт-карыстальніку здзівіла, адкуль магла ўзяцца такая цана на агуркі. Людзі звярнулі ўвагу, што ў гандлёвых сетках гэтая гародніна каштуе ў разы танней. Напрыклад, Е-дастаўка прапануе агуркі за 8 рублёў 44 копейкі, а ў дастаўцы грын цана будзе ўсяго на 50 копеек большая. Днямі абурэнне карыстальніку Трэц выклікала цана на кабачкі ў адной з мінскіх сеткавых крамаў. Кілаграм гародніны з Турцыі там каштаваў без 1 копейкі 27 рублёў. У Віцебску шукаюць 15-гадовую Віолетту Берагавую. Яшчэ 5 сакавіка 7 вечара дзяўчынка выйшла з дому на Маскоўскім праспекце і з таго часу не выходзіць на сувязь, дзе яна невядома. Дзяўчына ростам 165 сантыметраў, у яе цёмна-русыя валасы і карыя вочы. Была апранутая ў дублёнку, блакітныя джинсы і карычневыя чаравікі. На сабе мела шалік у чорна-белую клетку і чорную сумку. Тых, хто валодае якой-небудзь інфармацыяй пра Віолетту, просяць звярнуцца праз тэлефон 7733 альбо 102. Інцыдэнт у Нарвегіі. У Осла каля амбасады ЗША адбыўся выбух. Пра пацярпелых інфармацыі пакуль няма. Выбухнула каля гадзіны ночы паводле мясцовага часу ў заходняй частцы нарвежскай сталіцы. Відавочцы расказалі журналістам выдання Верденсганг, што пачулі моцны грук, пасля чаго над раёнам амбасады з'явіўся густы дым. Нарвежская паліцыя ўжо мае меркаванне, якую прыладу ўжылі для выбуху. Аднак не раскрывае дэталяў у інтарэсах следства. Амерыканскі бок пакуль не каментаваў інцыдэнт у Осла. Тым часам ізраільская авіяцыя ударыла па гатэлі «Рамада» ў сталіцы Лівана Бейруце. Загінулі не менш як 4 чалавекі і 10 былі параненыя. Папярэдне паведаміла Міністэрства аховы здароўя краіны. Армія абароны Ізраілю пацвердзіла атаку, заявіўшы, што цэлю былі камандзіры элітнага іранскага падраздзялення «Кудс», часткі корпусу вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі. Прэзідэнт Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў Мохаммед бін Заід Ан Нагьян заявіў, што ягоная дзяржава знаходзіцца
ў стане вайны, але, маўляў, пачуваецца добра. Заява лідара ААС сталася першай пасля запуску іранскіх ракетаў па краіне. Прабачэнне ў суседніх краінаў, па якіх Іран наносіў удары апошнія дні, напярэдадні папрасіў прэзідэнт Ірану Масуд Пазашкіян. Рашэнне, якое мы прынялі учора ў часовай радзе кіраўніцтва, было даведзенае да ўзброеных сілаў. Ад гэтага часу яны не павінны атакаваць суседнія краіны або запускаць ракеты па іх, калі толькі яны, ЗША і Ізраіль, не заклічуць гэтыя краіны атакаваць нас. І я думаю, што мы павінны вырашаць гэта праз дыпламатыю, а не праз сваркі з суседзямі і ўцягванне ў новыя праблемы. Гомельскія камунальныя службы патлумачылі гараджанам, як вызначаюць чаргу на капітальны рамонт шматпавярховікаў. Паводле установы рашэнне залежыць ад некалькіх фактараў. У першую чаргу гэта тэхнічныя агляды, якія праводзяцца 2 разы на год. Падчас планавых праверак інспектары абыходзяць дамы разам з прадстаўнікамі раённых адміністрацый і фіксуюць выяўленыя дэфекты. Па-другое, улічваецца ўзрост будынку і апошняя замена некаторых ягоных элементаў, такіх як трубы ці дах. Таксама важны фактар састарэласць канструкцыяў і інжынерных сістэмаў. Пасля гэтага этапу спецыялісты складаюць 5гадовую праграму і вызначаюць спіс дамоў, дзе рамонт адбудзецца ў найбліжэйшы год. У ЖКГ адзначаюць, калі вашага жытла няма ў сёлетнім графіку, магчыма, яго рамонт прадугледжаны ў 5гадовым плане. Найстарэйшыя могілкі Берасця працягваюць губляць сваё гістарычнае аблічча. З Трышынскага некрополя рэгулярна знікаюць чыгунныя крыжы, каваныя агароджы і іншыя металічныя дэталі над магіляў. Іх проста здаюць у металалом, а праблемы паведамляе тэлеграм-канал «Спадчына». Апроч гэтага камунальныя службы праводзяць на могілках маштабную высечку сухастою і аварыйных дрэваў. У гарвыканкаме заяўляюць, што такім чынам хочуць абараніць помнікі ад магчымых пашкоджанняў. Трышынскія могілкі ўзніклі не пазней за 15 стагоддзя. Сёння яны маюць статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Аднак, нягледзячы на гэта, тэрыторыя некрополя фактычна застаецца без аховы. Тут няма нават камер відэаназірання ўздоўж агароджы, а праекты навуковай кансервацыі ці рэстаўрацыі старых надмагілляў не рэалізуюцца. Між тым, на гэтых могілках пахаваныя вядомыя гістарычныя асобы. У Магілёве на пажары працаўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацый выратавалі пенсіянера. Інцыдэнт адбыўся на вуліцы Турова, паведамілі ў прэс-службе ведомства. На месцы ратаўнікі пабачылі дым з акна кватэры на 9-м паверсе. У адным з пакояў знайшлі непрытомнага гаспадара. Яго вынеслі на паветра і перадалі медыкам. Пенсіянера шпіталізавалі. Пажар у кватэры патушылі, эвакуяваць іншых жыхароў пад'езду не давялося. Вясна набірае абароты. Новы тыдзень парадуе беларусаў цяплом. Паўднёвыя плыні прынясуць тэмпературу на 3-5 градусаў вышэй за норму. Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання расказаў сіноптык Дмітрый Рабаў. Што праўда, зазначыў эксперт, на поўначы і ўсходзе краіны пакуль будзе халадней. А вось жыхароў паўднёвага захаду сакавік парадуе цяплом. Ападку ў большасці раёнаў Беларусі не чакаецца. Ужо заўтра днём тэмпература паветра складзе ад +4 на Віцебшчыне да +15 па Берасцейшчыне. Ноччу і раніцаю месцамі магчымыя туманы. Гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце а 19 у нядзельнай студыі «Белсат». Заставайцеся з намі.